Каго і куды прызначыў Лукашенка, якое заданне ён даў прэм'ер-міністру, а таксама як беларускую дзяўчыну выратавалі з незвычайнага палону. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко выбірае новых чыноўнікаў і скардзіцца на беларускі народ. Сёння ён прызначыў кіраўнікоў буйных беларускіх прадпрыемстваў. Гаворка пра Атлант, БелАЗ, а таксама Белспецзнештэхніку. Апошняя назва не вельмі вядомая, але магчыма, на сёння найважнейшая, бо Белспецзнештэхніка займаецца вытворчасцю і гандлем зброі і боепрыпасаў. Акрамя таго, гэтае беларускае прадпрыемства абслугоўвае вайсковую авіятэхніку ў Афрыцы, а канкрэтней у Судане і Нігерыі. Цяпер кіраваць гэтым прадпрыемствам будзе Ігор Віленцей, чыноўнік, які разбіраецца ў індустрыі. Да таго ён узначальваў іншае прадпрыемства, таксама са сціплай назвай, але небяспечнай вытворчасцю. Віленцей быў дырэктарам завода дакладнай электрамеханікі, які займаецца ракетным узбраеннем. Адметна, дарэчы, што падрабязнасцяў размовы Лукашэнкі і Віленцея прэс-служба нават не апублікавала. Дырэктарам БелАЗа стаў Сергей Лесін, якога павысілі з пасады намесніка, а кіраваць Атлантам будзе Дмітрый Харитончык, цяпер ужо былы намеснік міністра прамысловасці. Прычым менавіта Атлантам Лукашенко вельмі незадаволены. На Атланте дела не важны, так я понимаю? Товарищ президент, на сегодняшний день у нас допущены были определенные падения объема, но был рост в 2021 и 2022 году. З БелАЗом жа сітуацыя увогуле цікавая, бо ў снежні мінулы дырэктар Сергей Никифорович проста знік. На прадпрыемстве адказвалі, што ён нібыта то на нарадзе, то ў адпачынку, але па інфармацыі партала «Зеркало» Никифорович быў затрыманы і пасаджаны ў СІЗА КДБ па прычыне карупцыі. З таго часу ніякай афіцыйнай інфармацыі пра гэтую справу не было. Цяпер жа на БелАЗ раптам паставілі новага кіраўніка, але пра мінулага працягваюць маўчаць. Таксама новыя кіраўнікі з'явіліся ў карэліцкім і бярэзінскім райвыканкамах. На сустрэчы з гэтымі прызначэнцамі Лукашенко адразу ж паскардзіўся ім на народ і пахваліў сам сябе. Легко в этом году, естественно, не будет, ну и в последующем тоже. Я вот иногда думаю, смотрю телевизионные некоторые передачи, молодцы журналисты поднимают актуальные вопросы, изучаю некоторые вещи, обзор мне готовят, интернетовские и прочее. Наши люди требуют порой от власти то, что власть делать не должна. Ну, такие люди, такой народ, и другого у нас не будет, это понятно. Просто надо людям понимать, а вы должны до них донести, что мы в непростое время живем. И дело не только в санкциях, хотя и в них тоже. Нас душат со всех сторон. И душит прилично. И то, что наши люди это не почувствовали, это заслуга в том числе власти. Тут у яго пазіцыя звычайная. Часы цяжкія, грошай няма, вы гэта людзям неяк патлумачце. Лукашенко нават прапанаваў, каб за рамонт дарог і двароў хаця б частку грошай давалі самі людзі. Не хочуць плаціць, ну то хай чакаюць тады, пакуль у дзяржавы да іх дойдуць рукі. Поэтому надо гайки, закручивайте гайки. Это ваше дело, но должен быть результат. Обратите на это внимание. И организовывайте людей. Не хотят люди сами себе сделать что-то во дворе? Ну, хорошо, ждите. Когда-нибудь, через год, два, три приедем, сделаем. Напрыканцы Лукашенко даў новае заданне прэм'ер-міністру, якога нават не было на гэтай сустрэчы. Цяпер шматпакутны прэм'ер Галоўчынка адказны яшчэ і за тое, каб да 9 мая ў Беларусі адрамантавалі ўсе дарогі. Ну і яшчэ адзін паказальны момант з гэтай нарады. Аказалася, што мінулага кіраўніка аднаго з райвыканкамаў знялі за невыкананне паказчыкаў, але з чыноўніка адразу прыстроілі ў іншае цёплае месца, адказным за сяло першым намеснікам гродзенскага аблвыканкама. Ад такога здзівіўся нават сам Лукашенко, які заклікаў неадкладна разабрацца. Так што чыноўніка, падобна, чакае непрыемны сюрпрыз. Загадкавыя смерці сілавікоў. Пасля смерці 44-гадовага міліцэйскага начальніка ў Брэсце журналісты Альянса расследавальнікаў Беларусі вырашылі праглядзець даступныя дакументы сілавікоў пра асабовы склад. І яны заўважылі, што з 20-го года толькі ў Брэсцкай вобласці загінулі аж 5 міліцэйскіх начальнікаў. Раней было вядома толькі пра 2 выпадкі. Першы гэта вышэйзгаданы 44-гадовы палкоўнік Андрэй Гліцкі, начальнік управлення ў справе супрацьдзеяння кіберзлачыннасці. Што з ім
здарылася, невядома і па сёння. Другі выпадак гэта падпалкоўнік баранавіцкай міліцыі Алексей Гетьман. Ён вядомы тым, што лжыва сведчыў у судах, фабрыкаваў адміністрацыйныя і крымінальныя справы супраць гараджан. Гетьман загінуў улетку 22 года, пры купанні скокнуў у ваду і зламаў шыю. Але ж былі яшчэ тры выпадкі. 19 снежня 20 года ў сваёй кватэры памёр 43-гадовы падпалкоўнік Ліванюк. Ён быў старэйшым операўпаўнаважаным у асабліва важных справах управлення ўнутранай бяспекі. Ліванюка знайшлі памерлым дома без прыкмет гвалту. У 21 годзе ў лесе знайшлі цела палкоўніка ў запасе Геннадзя Вайтовіча. У 20-м ён камандаваў падраздзяленнем, якое каардынавала працу ўсёй берасцейскай міліцыі ў задушэнні пратэстаў. Пасля выйшаў на пенсію, але ж пражыў пенсіянерам нядоўга. Прычым меркаваная прычына гібелі – самагубства, што выглядае дзіўнавата, бо Вайтовіч і не злоўжываў алкаголем і не выказваў намераў пайсці з жыцця. У маі 21 года ў брэсцкую бальніцу хуткай дапамогі прывезлі падпалкоўніка Пытлякова з аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі. Прычым гэтага міліцыянта даставілі ў коме, выкліканай алкагольнай інтаксікацыяй, чэрапна-мазгавой траўмай і сатрасеннем галаўнога мозгу. Што адбылося, невядома, але ў выніку падпалкоўнік памёр. Лукашенко працягвае рыхтавацца невядома да чаго. Сёння пачалася маштабная праверка баявой гатоўнасці ў беларускай арміі. Вайскоўцы правядуць вучэнні і трэніроўкі, уключаючы баявую стральбу, а таксама Мінабароны папярэдзіла аб перамяшчэнні вайсковай тэхнікі і часовым абмежаванні руху грамадзянскага транспарту ў некаторых рэгіёнах. Як рапартуюць военачальнікі Лукашэнкі, гэта такі іх адказ на вучэнні заходніх вайскоўцаў побач з беларускімі межамі. Добрыя навіны. Пачыналася, праўда, усё зусім недобра. У Пухавіцкім раёне зніклі двое малых дзяўчат. Адной 2 гады, а другой 4. Яны вярталіся ад бабулі і павінны былі прайсці ўсяго 600 метраў, але дадому малыя не вярнуліся. Бацькі адразу забілі трывогу і пачаліся маштабныя пошукі, у якіх удзельнічала больш за 600 чалавек. Работнікі МНС, міліцыі, вайскоўцы, а таксама добраахвотнікі пошукавых атрадаў. Калі ў пошуках удзельнічае так шмат людзей, за кароткі тэрмін можна прачасаць вялікую тэрыторыю, і менавіта пры аглядзе мясцовасці адзін з мясцовых жыхароў спачатку заўважыў шапачку дзяўчынкі, а затым кінолагі знайшлі безрукаўку і штонікі. Магчыма, што ў дзяўчынкі сталі распранацца перад сном, як іх вучылі бацькі. Так часта бывае з дзецьмі зусім маленькага ўзросту. На шчасце, за 300 метраў ад рэчаў знайшліся і самі дзеці. Прычым малодшая проста заснула, а старэйшая сядзела з ёй побач. Агулам дзеці паспелі прайсці каля 2,5 кіламетраў ад дома бабулі. Па ўрыўках інфармацыі стала вядома, што адбылося. Малыя гуляліся са знаёмым хлопчыкам, які трохі старэйшы. Ён вырашыў правесці іх дадому, але па дарозе недзе дзяўчынкі загуляліся і выпусцілі яго з-пад увагі. Малыя падумалі, што іх сябр заблукаў і пайшлі яго шукаць у лес. У выніку заблукалі і самі. На шчасце, усё скончылася добра. Агляд медыкаў паказаў, што з дзяўчатамі ўсё ў парадку. А ў далёкай Мьянме беларуску вызвалілі з працоўнага рабства. Дзяўчына жыла за мяжою ўжо даўно і апошнім часам працавала ў Кітаі. Вось яна вырашыла адгукнуцца на шараговую, здавалася б, аб'яву. Шукалі менеджера-кансультанта для працы з кліентамі. Падазрэнняў аб'ява не выклікала, бо ў паўднёва-ўсходняй Азіі часта плацяць добрыя грошы проста за еўрапейскую знешнасць, бо мець такіх супрацоўнікаў у кампаніі многія лічаць прэстыжным. Офіс нібыта быў у Таіландзе. Дзяўчыну сустрэлі ў аэрапорце, а затым лясамі перавезлі ў Мьянму. Там яе пасялілі на закрытай тэрыторыі, дзе працавалі інтэрнэт-махляры. Прычым, як згадвае дзяўчына, гэта была добра арганізаваная кампанія, дзе былі нават асобныя падраздзяленні для розных краін. Задача была незвычайнай. Беларуска мусіла стаць мадэллю для ашуканцаў. Ад яе імя стварылі акаунт у соцсетках, куды выкладвалі яе фота. Вёў акаунт іншы чалавек, які ад імя дзяўчыны знаёміўся з замежнікамі і выцягваў з іх грошы. Калі ж замежнік хацеў сазваніцца па відэа, то перад камерай прымушалі сядаць саму дзяўчыну, але прыносілі ёй загадзя падрыхтаваны тэкст, як і пра што трэба гаварыць. Дзяўчына не магла збегчы, бо яе не выпускала ахова. Быў яшчэ варыянт заплаціць так званым працадаўцам $9,000. Тады яны абяцалі адпусціць дзяўчыну дадому. Але ж у беларускі такіх грошай проста не было. У выніку яна нейкім чынам змагла звязацца з беларускімі дыпламатамі, і тыя заняліся ратаваннем суайчынніцы. Падрабязнасцяў яе вызвалення не агучваюць, але ўсё ў выніку скончылася добра. Маліцца за Беларусь цяпер таксама забаронена. Стала вядома, што сілавікі схапілі плыўца Дмітрыя Шчэмера.
Мужчыну прымусілі зняцца ў пакаяльным відэа. Сілавікі пагражаюць яму крыміналкай і калоніяй за ўдзел у пратэстах. А прычынай затрымання яны называюць чахол для мабільніка у бел-чырвона-белых колерах і з надпісам «Маліцеся за Беларусь». Мільёны ў паветра. Апошнім часам беларускія і расійскія чыноўнікі вельмі хочуць стварыць вялікі агульны медыахолдынг. Мэта зразумелая, ім патрэбная чарговая прапагандысцкая машына, але вось рэалізацыя атрымліваецца як заўсёды. І цяпер стала вядома, якія медыа будуць у гэты холдынг уваходзіць. Калі коратка, то тыя, якія ніхто не глядзіць і не чытае. Газеты «Саюзная веча», часопіс «Саюзная дзяржава» і гэтак далей. Будзе яшчэ і тэлерадыёкампанія і медыа-цэнтр для распаўсюда інфармацыі ў інтэрнэце. Прычым толькі на запуск гэтага ўсяго плануюць выдаткаваць 11 мільёнаў даляраў. Так што падобна, што кармушка для прапагандыстаў будзе добрая. Запрацуе гэты праект праз год, у 2025. Незвычайная праца за добрыя грошы. Проста ў мінскім метро заўважылі вакансію лаўца птушак з зарплатай ад 2000 рублёў. Працаваць 7 дзён праз 7. І аказалася, гэта не нейкі жарт, а рэальная праца на смалявіцкай птушкафабрыцы. Галоўнае патрабаванне – фізічна моцны, развіты чалавек. Сутнасць працы – на працягу 15 гадзін з перапынкам на абед лавіць у памяшканні жывую птушку. Па 7 2-кілаграмовых асобін браць у ахапку і несці ў скрыні. Прычым на прадпрыемстве шчыра папярэджваюць, што займаюцца гэтым фізічна моцныя мужчыны, якія, бывае, не вытрымліваюць і сутак. Амерыканцы працягваюць тэсціраваць беларускую кухню. Цяпер на чарзе дранікі. Супрацоўнікі амерыканскай амбасады раней ужо дзівіліся беларускаму згушчанаму малаку і адкрывалі для сябе шчаўевы суп. Цяпер жа дабраліся і да самай культавай стравы. Ці спадабалася ім, паглядзіце і вы. So now we're going to try potato pancakes, draniki, and I'm very excited because they look wonderful. Yeah, let's try it. They're like fried perfectly. They have like just the right kind of brown on the outside. Perfect. The potatoes are just beautifully made and fried. Excellent. Yeah, 7.5. These are great. I'd give it a 9 because I like potato pancakes. Very good. Very good. 10 out of 10. 10 out of 10, yeah. Yeah, really good. Very good. Potato pancakes are great because of the sauces that you can add to it. There's always, but if you wanted to eat it by itself, it's still just as great. Just simple sour cream is really all you need. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся заўтра.